вітанне. Толькі што вы бачылі таго самага Оскара, за які так змагаюцца кіношнікі ўсяго свету, і ўручэнне якога вызывае дадатковую увагу гледачоў, ці то ў кінотеатрах, ці то на відэакасетах, да фільмаў, што атрымалі гэту статуэтку. Пэўную частку нашага сённяшняга 62-го выпуска зразумела прысвяцім вынікам і таму ўражанню, якое стварыла 4-гадзінная трансляцыя оскарнай цырымоніі. Гэтка адбываецца не кожны дзень. І далёка не кожны раз які-небудзь фільм атрымлівае такую трыумфальную перамогу, як «Форест Гамп». Ось з яго і пачнем. А дакладней кажучы, з песні старадаўняй групы The Byrds, што гучала ў гэтым фільме. І адразу пасля яе наш інфармацыйны блок пра вынікі галоўнага кінафорума планеты. A time to mourn, a time to cast away stones, a time to gather stones together. To everything turn, turn, turn. There is a season, turn, turn, turn. And a time to every purpose under heaven. A time of love, a time of hate, a time of war, a time of peace, a time you may embrace, a time to refrain from embracing. Forrest Gump. Так, па меншасці, две фразы ў амерыканцаў сталі крылатыя. Першая пра тое, што дурань дурню розніца. Ну а другая пра жыццё. Пра тое, што жыццё ўвогуле падобна на каробку з шакаладнымі цукеркамі. Асарці. Вось бярэш чарговую цукерку і зусім невядома, што там унутры, якая начынка. І сталі, зразумела, дзякуючы гэтаму выдатнаму фільму, які атрымаў цэлых 6 узнагарод «Оскар» сёлета. І змест якога можна вызначыць гэтымі ж крылатымі фразамі. Гэткая жыццярадасная гісторыя простага дурня, амаль Іван Царэвіча, які аказаўся вумнейшым за ўсялякіх там IQ. Пачнем з хваста. Першую статуэтку «Оскар» Форест Гамп атрымаў як лепшы фільм года. Прадзюсеры атрымліваюць. Другую статуэтку атрымаў Роберт Земекіс за рэжысуру Фореста. Цікава, што раней Земекіс здымаў выключна фантастычныя камедыі. І цікава, што ўзнагароду ўручае Земекісу яго настаўнік Стівен Спілберг, леташні атрымант «Оскара». Трэцюю статуэтку прынес фільму «Форест Гамп» Том Хэнкс за лепшую мужчынскую ролю. Летась ён таксама атрымаў «Оскара» за Філадельфію. Аднак тая перамога была, хутчэй за ўсё, данінай Акадэміі кінамастацтва палітычным хвалям. Ну а тут паспрачацца ўжо цяжка. Заслужыў. Чацвёрты «Оскар» быў прысуджаны за монтаж фільма. Пяты «Оскар» прыйшоў за лепшы адаптыраваны сцэнарый да фільма «Форест Гамп». Гэта азначае сцэнарый, які зроблены на падставе кнігі ці п'есы, у адрозненні ад арыгінальнага сцэнарыя, што напісаны для кіно спецыяльна. Ну і шостая статуэтка трапіла да Фореста Гампа за спецэфекты.
Майстры гэтых ілюзій зрабілі так, што ногі акцёра Гаррі Сініза зніклі, прычым без ніякай аперацыі. Проста апранулі блакітныя панчохі, а потым выкінулі з кадру з дапамогай камп'ютара. Таксама Тома Хэнкса з дапамогай камп'ютара ўманціравалі ў сапраўдную хроніку, і ён сустрэўся такім чынам з Кеннеді. Адным словам, прыз за тое, што нічога нідзе не прыкметна. Так, пра спецэфекты ўвогуле будзе яшчэ інфармацыя. Ну а цяпер некалькі фрагментаў, што перадаюць агульную атмасферу ўручэння Оскараў сёлета. Нягледзячы на ўрачыстасць і значнасць, склалася такое знешняе ўражанне, што ўсе на гэтую цырымонію сабраліся нібыта проста пасмяяцца. This will be great. У якасці вядучага на оскарнай цырымоніі быў славутая на ўвесь свет тэлезорка Дэвід Летэрман. Хто мае спадарожнікавыя сістэмы, так ведае, што яго жартоўныя ток-шоу сустракаюцца на самых разнастайных тэлеканалах і амаль кожны дзень. Летэрман зараз здзекваецца над Томам Хэнксам, гаворыць: «Паглядзі, які добры сабачка, такі ж добры, як і твой Форест Гамп». This is Sadie, the dog that spins when you applaud. Here we go. Just. What do you think of that? Most amazing I've ever seen, Dave. Okay. All right. Okay. That something's gonna happen. На цырымоніі дэманстраваліся шмат разнастайных камедыйных кінакалажаў. А зараз вы пачуеце, як па загаду таго ж Дэвіда Летэрмана галівудскія зоркі прапануюць гледачам набыць малпачку. A monkey! I can do one bigger. Want to buy a donkey? Monkey. I'm confused. I thought I was playing the monkey. What's the matter? You don't like monkeys? I like monkey. You like monkey? Listen here. I'm not going to ask you again. I'm going to ask you one more time. You want to buy the monkey or not? Huh? Whew. And I can do it in German or anything. I want you to buy this monkey. Could you clear my eye line, please, back there? Could everybody get out of my eye line? Thank you. Would you like to buy a monkey? Mexican monkey. Happy. Woo!
Hey, mister, wanna buy a monkey? Would you like to buy a monkey? Would you like to buy a monkey? Monkey waiting for a phone call. Monkey! Monkey after a big meal. You buy the monkey! You big mama look. What's the matter with you, huh? I'm gonna smack you upside the head! Your pies for the great pie fight. Зразумела, што камедыі – гэта жанр, які перш за ўсё цікавіць гледачоў, адзін з самых галоўных жанраў. Аднак у гэты раз сярод усіх пераможцаў, хто атрымаў гэтую статуэтку «Оскар», аказалася ўсяго адна адзіная камедыя. Гэта «Кулі над Брадвеем», камедыя Вуді Аллена, пра пастаноўку п'есы на гангстерскія грошы. Прычым саму п'есу зрабіў хітом не яе аўтар, а гангстер, што прыдумаў новы сюжэт. Актрыса Дайан Віест атрымала «Оскар» за ролю старэючай зоркі-алкагалічкі ў гэтым фільме. Please don't speak. Please don't speak. Гэта Томі Лі Джонс, леташні лаўрэат, зараз аддасць «Оскара» Даяне Віест, а яго мы яшчэ ўбачым сёння ў аглядзе відэанавінак. Зразумела, што шоу было грандыёзнае. Нейкім жа чынам патрэбна ўтрымаць сотні кіназорак у зале на працягу болей за 4 гадзіны. Нават спецэфекты з некаторых самых гучных фільмаў нібыта перавандравалі на оскарныя падмосткі. Зараз мы ўбачым актрысу Джэмі Лі Кэрціс, якая з'явілася на сцэне нібыта з фільма «Праўдзівая мана», дзе па сцэнарыю яна была жонкай Шварцэнеггера. Усе крытыкі і аглядальнікі аддавалі перамогу па тэхнічных дасягненнях у галіне спецэфектаў, зразумела, фільму «Маска» з Джэмом Кэрі. Дарэчы, цяпер «Маска» ідзе ў беларускіх кінатэатрах. Нешта новае прыдумалі стваральнікі паветранага скачка ў баевіку «Праўдзівая мана». І тут, і ў «Маске» нейкія новыя відовішча. Ну а прыз атрымаў Форест Гамп якраз за адсутнасць відовішч. На працягу ўручэння «Оскараў» самі аўтары песен-намінанты выконвалі свае творы. Упершыню 3 песні з аднаго фільма, а дакладней кажучы мультфільма «Кароль Леў», прэтэндавалі на ўзнагароду. Адна статуэтка пайшла Хансу Ціммеру за музыку да гэтага мультфільма, а другая Элтону Джону з Тімам Райсам за песню «Can you feel the love tonight?». А найбольш цікавым нумарам было папуры, зразумела, з пляскамі, з песен да «Караля Льва». You arrived on the planet and making
stepped into the sun. There's more to see than can ever be seen, more to do than can ever be done. Hakuna Matata, what a wonderful phrase. Hakuna Matata, ain't no passion parade. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough. This wide-eyed wanderer that we've got this far. My Baba, Kotaba, Sikile, Haima, Hey, Otando, Nakolo, Siakala, Baba, Hey. Ну а цяпер проста пералічым галоўных пераможцаў атрымантаў статуэтак дзядзькі Оскара. Запомніце іх, калі ласка, і абавязкова паглядзіце. Зразумела, калі вам падабаецца кіно ўвогуле. За арыгінальны сцэнарый, нагадаю, сцэнарый спецыяльна для фільма, атрымліваюць Оскара Квенцін Таранціна і Роджер Айвары. Фільм «Крымінальная чытаніна». За здымкі, маўляе, аператарскую работу атрымаў Джон Тол, фільм «Легенды восені», які ўсё трымаецца ў кінахіт-парадзе США і на пачатак красавіка яшчэ. Thank you very much. Фільм «Эд Вуд» Тіма Бертона атрымаў 2 ўзнагароды. Першы Оскар пайшоў акцёру Марціну Ландау, роль другога плану, што стварыў тут вобраз знакамітага Белы Лугашы, зоркі кіно 30-40-х гадоў. А другі Оскар за «Грым», які зрабілі таму ж самаму Ландау. Ён стаў вельмі падобны на жывога Лугашы. Наш славуты суайчыннік Нікіта Міхалкоў сцвярдзіў, што можа яшчэ кінаняўтонаў расійская зямля нараджаць. І прывёз да хаты ў Расію Оскара за сваю карціну «Стомленыя сонцам». Яна паказалася амерыканскай акадэміі лепшай з усіх іншаземных іншамоўных фільмаў. Міхалкоў прадставіў усім сваю дачку і сказаў: «Першы раз за ўвесь час у мяне не было праблем з актрысай, а яна здымалася ў фільме «Стомленыя сонцам», грала ролю дачкі камандарма Котава, якога граў сам Міхалкоў». Ну а гэта, як пазнаеце, круты баявік «Хуткасць», дзе знішчаецца спачатку ліфт, потым аўтобус, а потым поезд метро. Ён атрымаў 2 Оскара, першы за гук, а другі за гукавыя эфекты.
Годы блакітнай прысцылы, каралевы пустыні, дакладней кажучы, яе немагчымыя вопраткі і касцюмы, атрымалі оскарную адзнаку. Вось яны, якія разнастайныя. Паглядзіце. Jessica Lange in Blue Sky. І нарэшце Джесіка Ланж стала лепшай актрысай мінулага года за ролю ў фільме «Блакітнае неба», дзе яна ў якасці вернай афіцэрскай жонкі. Цікава, што фільм быў пахаваны на паліцах 3 гады з-за банкрутства кінакампаніі «Арыён». Джесіка Ланж, «Блакітнае неба», лепшая актрыса. Трэба адзначыць, што амаль 100% фільмаў і намінантаў, і атрымантаў Оскара ўжо існуюць тут на відэа. І так ці інакш гасцявалі ў нашых традыцыйных аглядах. Зараз кінем вока на некалькі галоўных відэанавін, што прынеслі апошнія тыдні. Reduction of air handling capacity from number 7 air handlers to more appropriate and cost. Для того, чтобы сократить расходы, система очистки воздуха снижена с 7 уровня до 5. До 5 уровня нельзя, там повсюду будет грязь. О боже мой, она в системе. Гэты фільм зусім не фантастычная гісторыя, як можа паказацца на першы погляд. Проста камп'ютарныя тэхналогіі вельмі хутка крочаць наперад і забраліся ўжо ў віртуальную рэчаіснасць. Аднак кіно зусім не пра гэта. Па-першае, гаворка тут адбываецца пра немагчымасць зволіць спецыяліста з работы. Дзеля таго трэба прыдумаць нешта надзвычайнае. А па-другое, пра імкненне гераіні, актрыса Дэмі Мур, сцвярдзіць над тым самым спецыялістам Майкл Даглас сексуальную, а галоўнае адміністратыўную перавагу, якая выглядае як пакаранне за сексуальную незадаволенасць. Зняў гэта знакаміты Бары Левінсон. Ну а трылеры накшталт галоўнага інстынкта заўсёды карысталіся вялікай касавай папулярнасцю. Возьми себе эти 2 бутылки шампанского, что у тебя в холодильнике, и трахайся с ними. Ты сукин сын. А ну иди сюда и закончи, что начал. Слышишь меня? Слышишь меня? Иди сюда и закончи, что начал. А то тебе конец. Ты покойник. Понял? Покойник, мать твою. You're beautiful. Черт, красивая ты. Lay down. Ложись. Roll over. Перевернись. Леташні оскарны лаўрэат у фільме «Бягляк» ён лавіў героя Гаррісона Форда. Акцёр Томі Лі Джонс рэзка пайшоў угару. Цяпер яго запрашаюць вельмі часта на ролі ў сур'ёзных фільмах, а не толькі ў баевічках-сераднячках. Тут ён выконвае ролю славутага легендарнага бейсбаліста Тая Коба, які нават састарыўшыся не страціў асобнай прыці. Фільм заснаваны на рэчаісных фактах і на біяграфічных падрабязнасцях жыцця бейсбаліста Коба. Она была благородной, верной. Она любила моего отца. И же все это случайность. И ее оправдали. Как и должны были. Потому что моя мать не убивала моего отца. Любовник моей матери убил моего отца. Ты был среди тех людей, которых государство считает мусором.
И население Соединенных Штатов решило, что тебе будет лучше здесь. Я здесь ни при чем. Но причем здесь я? Да при том, что я... Апошнім часам у Гаррі Олдмана склалася амплуа жорсткага адмоўнага героя. Так было ў Дракуле, Леоне, так і тут у турме Алкатрас, дзе ён гаспадарыць. Станоўчыя персанажы, якія супрацьстаяць кіраўніку установы і сістэме ўвогуле, гэта зняволены акцёр Кевін Бэкан і ягоны адвакат Крысціан Слейтер. Уся гэта дастаткова жорсткая гісторыя пабудавана таксама на рэчаісных фактах, на тым скандальным працэсе, што ў рэшце рэшт меў вынікам удасканаленне турэмнай справядлівасці і зачыненне самай жудаснай турмы, што была пабудавана ў свой час амаль спецыяльна для Аль Капоне. Пожалуйста, убийство первой степени. Подойдите к скамье. Итак, убийство первой степени, как я вижу. Генри Янг, Руфус Маккейн, орудие убийства прилагается. Что, ложка? Не может быть. Наверное, это ошибка. Вы останетесь пообедать, сэр? Нет, заверните, я возьму с собой. Полиция, все, хватит, мы уезжаем. У тебя нет выбора, ты будешь ждать. Я тебе сказала, сейчас он будет здесь. Привет, Персик. Сапраўды смешны камедыйны баевік, ды яшчэ зняты з добрым высокім бюджэтам, гэта рарытэт, рэдкасць. Хто уважліва глядзеў кінахіт-парады ЗША, нашу звычайную старонку, так памятае, што гэта сямейная справа братоў Вэйнсаў доўга трымалася ў дзесятцы пасля Новага году. У сюжэце тут нічога асаблівага новага няма. Надзвычайна станоўчы прыватны дэтэктыў, які заўсёды выкрывае надзвычайна дрэнных злачынцаў. Праўда, усё гэта адбываецца з жартамі, пляскамі і нават песнямі для сабак. Взять его! Like a love machine. The way I like it is the way it is. I got mine. I got it. Ha! Gotcha. Guantanamera, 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 Калі оскарныя цырымоніі адбываліся на далёкім захадзе, так зараз мы з вамі накіруемся ў далёкія ўсходнія краіны, экзатычныя мясціны. І зразумела, гэта адбудзецца з нагоды новага конкурсу з прызамі ад знакамітай галандскай фірмы Дау Эгбертс, што займаецца стварэннем разнастайных сартоў чаю на працягу ўжо болей за 2 стагоддзі. Ну а падарожжа наша будзе на легендарную радзіму чаю, ці, як яшчэ гавораць, гарбаты. 4000 гадоў таму кітайскі імператар Шэнь-Юнь кіпяціў ваду. З невядомага кусточка у кіпяток трапілі некалькі лістоў і зварыліся. Гэты напой так спадабаўся Шэнь-Юню, што цяпер яго п'е нават уся планета. Ёсць яшчэ адна зусім іншая легенда аб пазаходжанні чаю. Жыў быў нейкі манах па прозвішчы Бадхіхарма. Калі ласка, не блытайце з Бадхіхармай з песні БГ, хаця сувязь пэўная ёсць. Дык вось. Гэты манах марыў, зразумела, трапіць у нірвану. Ён надзвычайна напружваўся, але ж усе напругі псаваў сон. Вочы зачыняліся і ўсё. Тады Бадхіхарма вырваў гэтыя непаслухмяныя вочы і кінуў іх на зямлю. І ў гэтым месцы па загаду Буды вырас першы чайны куст. Вось такая страшэнная байка, яшчэ лепей за нейкі там абыякавы жахлівы фільм. Вся гэта гарбатная чайная тэма надзвычайна натхняла БГ Барыса Барысавіча Гребеншчыкова, які нават прысвяціў сваім адносінам да гэтага цудоўнага напою некалькі слоў. Ну, здаецца, нешта такое. Танцуем всю ночь, танцуем весь день. В эфире опять одна дребедень, и это не зря, хотя, может быть, невзначай, гармония мира не знает границ. Сейчас мы будем пить чай.
Hindus know the score. If you wanna live some more, Hare Hare Hare. If you do not take the vow, you can eat the sacred cow. You'll get karma anyhow. Hare Hare Hare. Каля 1600 года у Еўропу трапіла першая партыя чаю на галандскім караблі. Гэткае падарожжа першапачаткова было вельмі доўгім. Дарога ў Інданезію ці Індыю і назад займала ў тыя часы год, а тое і год з паловай. Зразумела, што чай, які так доўга і не заўсёды добра захоўваўся, хутка страчваў сваю якасць. Чаю у Еўропе было вельмі мала, і ён быў адным з самых дарагіх делікатэсаў. Аднак, калі англічане пабудавалі на пачатак 19 стагоддзя новыя лёгкія і хуткія караблі, гэты шлях стаў займаць усяго 3 месяцы. Гісторыя ж знакамітай чайнай галандскай фірмы Дау Эгбертс пачалася ў 1753 годзе. Спачатку гэта быў невялікі гандль у Яўры на поўначы Галандыі. Якасць традыцый, пранесеная кампаніяй Дау Эгбертс праз стагоддзі, складаецца, па-першае, з умення набываць якасны чайны ліст. Па-другое, забяспечваць належныя умовы захоўвання і вытворчасці. І па-трэцяе, прыдумляць надзвычайна якасныя і ўдалыя сарты чаю, такія як, напрыклад, піквік. Прычым у фруктовых сартах выкарыстоўваюцца выключна натуральныя дабаўкі. Bow down, mister, Hare Rama, Hare Krishna. Bow down, mister, we say Radha. Ну, а цяпер некалькі слоў пра прызы пераможцам конкурса. Іх падрыхтаваў адзіны афіцыйны прадстаўнік на Беларусі знакамітай галандскай фірмы Дау Эгбертс, акцыянернае таварыства Вердзі. У старыя часы караблі, што везлі чай, былі надзвычайна вялікія. Патрабаваўся нейкі баласт, таму што чай быў занадта лёгкім грузам. У якасці баласту былі фарфоравыя вырабы. Толькі потым фарфоравы посуд пачаў карыстацца папулярнасцю. Ён надаваў пышнасць чайнай цырымоніі. Зараз у якасці прызоў аўтарам лепшых лістоў на конкурс 6 разнастайных, вельмі прыгожых і дарагіх чайных сервізаў. Такім чынам, 6 аматарам і знаўцам чаю акцыянернае таварыства Вердзі падрыхтавала 6 гэткіх унікальных чайных сервізаў. І вось нарэшце запішыце альбо запомніце пытанні конкурса. Першае пытанне. Трэба проста пералічыць галоўныя раёны збору чаю на зямлі. Другое. Чаму, хто і калі даў чаю піквік яго назву? Піквік. Ну і трэцяе, апошняе, самае простое. Якія мастацкія, зразумела, фільмы маюць самыя непасрэдныя адносіны да той з'явы, якая дала назву піквік гэтаму знакамітаму ў свеце чаю. Як і заўсёды, мы чакаем вашы цікавыя лісты на адрас Мінск, беларускае тэлебачанне, вуліца Макаёнка, 9, студыя М, перадача «Відзьма не відзьма». Ну, трэба яшчэ звярнуць вашу увагу, што апошні тэрмін адпраўкі лістоў 20 красавіка. Волшебство, магия, реальность. Любые модели автомобилей ВАЗ от фирмы «Константин». Это реальность. Продукты питания со всего мира. Более 500 наименований со склада в Минске. Фирма «Оля». Продукты питания на любой вкус.
остановит любого противника. Волмен. Наступай. LA Gear. Наступная сторонка праграмы – это навіны аўдыа-відэатэхнікі. Як заўсёды, самая свежая інфармацыя трапляе да нас, а значыць, да вас, паважаныя сябры, з салона Panasonic Technics National, які знаходзіцца ў Мінску па праспекце Скарыны 78. Сённяшняя інфармацыя пра відэатэхніку. Мадэлі 95-го года, што зроблены спецыяльна для масавага выкарыстання, якія аб'ядноўваюць апошнія тэхнічныя дасягненні і прастату. Корпорация Matsushita Electric думает не только о технике со сложными новшествами, доступной наиболее обеспеченным слоям, но и о новых моделях, которые сочетают последние достижения и простоту. Многие любители видео не пользуются программированием видеомагнитофона, однако ценят высокое качество звука. Именно для них разработана модель пишущего плеера Panasonic NVHP-10. Это модель 95-го года, которой еще нет в каталогах. Это несложный мультисистемный аппарат, который записывает и воспроизводит звук в режиме Hi-Fi стерео. В нем имеется и обычная система наложения звука аудиодаббинг, а также очень популярная в Японии система караоке с эхом и voice-чейнджером. Таким образом, это первый пишущий видеоплеер Panasonic со звуком Hi-Fi стерео и довольно широкими возможностями звуконаложения, который обладает также новой высококачественной системой изображения High Quality. Специально для стран СНГ фирма Panasonic разработала телевизор серии S1 с русифицированным телетекстом. Это тоже модель 95-го года. По диагонали 54 сантиметра, очень компактная и удобная в небольших комнатах. Этот телевизор сам автоматически регулирует контраст и яркость картинки в зависимости от освещения в комнате. Он имеет все необходимые входные и выходные разъемы и, естественно, дистанционное управление. Одним словом, простая, удобная и утонченная модель. Возможно, что сегодняшняя информация убедит вас в разносторонности и разнообразии интересов фирмы Panasonic, ведь сложные авангардные разработки и так широко известны. Приглашаем посетить салон Panasonic Technics на проспекте Скорины 78 и воочию оценить качество и разнообразие моделей аудио и видеотехники. Panasonic S1 с кириллическим телетекстом к вашим услугам. Новый сенсор CATS автоматически регулирует контраст в темном или в светлом помещении, наподобие глаз кошек. Удобные аудио-видео-зажимы на лицевой стороне. Телевизор, о котором вы мечтали. Panasonic S1. Panasonic – a name you trust. Panasonic – имя, которому доверяют. Зразумела, што аскараманія зноў здымае актыўнасць і цікавасць гледачоў да карцін, якія нешта атрымалі. Як убачым з кінахіт-парада, што склаўся на пачатак красавіка, фільмы «Форест Гамп» і «Крымінальная чытаніна» зноў трапілі ў дзясятку самых папулярных. Система спутникового телевидения всемирно известной фирмы Pace. Полный комплект оборудования под ключ. Skylab International. Минск, 36 12 73. Skylab International. Now, direct from Hollywood, here are the top 10 box office films in America. At number 10 is the latest film for Gene Hackman. На 10-е месца да пачатку красавіка апусціўся вестерн пад назвай «Хуткі і мёртвы», дзе адну з галоўных роляў выконвае старэча Джин Хэкман, а бомба Шэрон Стоун спрабуе змагацца з яго героем зусім нежаночымі сродкамі. I decide who lives or who dies. Riding the crest of 13 Oscar nominations is a film by Robert... Лідар оскарнай цырымоніі «Форест Гамп» зноў, як бачым, з'явіўся ў першай дзясятцы, нягледзячы на першае месца па касе за мінулы год і нягледзячы на тое, што гэты фільм у Амерыцы не бачыў толькі што лянівы. Oh, thank you. I happen to believe you make your own destiny.
Moving in at number Баявік пра 4 амерыканскіх хлопцаў, ваенных маракоў, што змагаюцца за выжыванне ў цяжкіх умовах у в'етнамскіх джунгляў пад назвай «Хадзячы мертвяк» на 8-м месцы. dead. I brought you back from the dead, so it's not your life anyway, it's mine. So let's head out! Don't you hate that? А вось оскарны намінант на лепшы фільм года «Крымінальная чытаніна» усё ж такі яна атрымала ўзнагароду за лепшы арыгінальны сцэнарый. Карысталася невялічкім у параўнанні з Форэстам касавым поспехам. Хто не паспеў у свой час паглядзець чытаніну, тыя пайшлі цяпер і забяспечылі фільму 7-е месца. C'est la vie, c'est the old folks. It goes to show you never can tell. Hitting the survey. Сучасны прыгодніцкі фільм з усходнімі адзінаборствамі, дзе Крыстоф Ламберт ужо не горац, а звычайны падарожнік, якога японскі самурай вучыць змагацца з ніндзямі. Усё гэта пад назвай «Паляўнічы» знаходзілася ў ЗША на пачатак красавіка на 6-м месцы. Can you teach me? Climbing one spot to number 5 is a film. Эпічна-рамантычная гісторыя аб каханні траіх братоў да адной дзяўчыны і аб складаным жыцці сямейства Ладлоў пад назвай «Легенды восені» бытуе ў першай дзясятцы яшчэ з лютага. Цяпер яна мае Оскар за здымкі і знаходзіцца на 5-м месцы. Samuel! I'm coming! Jackpot. Good morning, class. Дуркаватая камедыя, што ідзе ў фарватары паходжанняў Джыма Керрі. Тут вялікаўзросны хлопец па мянушцы Білі Мэдзісон накіраваўся ў якасці навучэнца ў першапачатковую школу. Фільм хутка апусціўся з 1-га месца на 4-е. See you tomorrow in class, Miss Bond. You blew it! Moving up in our survey this week to number 3 is a movie that pokes fun at those. Такая ж самая дурка з шэрагу дзіцячых спартыўных камедый аб прыгодах таўстуноў спартсменаў і аб праблемах схуднення пад назвай «Цяжкаатлеты» знаходзіцца на пазіцыю вышэй. Big smile. Turn around to your side. Please push your fat finger down. You've broken my camera. Scotsman Sean Connery. Знакаміты экс-агент 007 Шон Коннері па вестках звычайна здымаецца ў 3-4 фільмах адразу. Яго апошняя дэтэктыўная гісторыя пад назвай «Толькі з прычыны» на 2-м месцы. Then how did I know where to look for it? And now, the number 1 film at the box office over the past week in America. From little screen to number 1 at the box office. Амерыканскія прадзюсеры добра адчулі моду на дуркаватыя камедыі і сталі штампаваць гэткія вясёлкі адну за адной. Тут гаворка ідзе аб тупым сямействе. Крытыкі знаходзяць вытокі, зразумела, з коміксаў, а таксама з такіх сямействаў, як Адамсы і вяскоўцы, што трапілі ў Беверлі-Хілз. Just awful. Ну а цяпер аўдыёнавіны. Старонка, якой дапамагае рыхтаваць кампанія «Праспект Music Enterprises». Сёння Павел пачне агляд з кампактаў, якія вельмі зручна было б паслухаць у Вялікдзень. Добрый вечер. Скоро Пасха.
Поздравляем любителей музыкальных компактов с этим светлым праздником и отметим новинки с записями духовной музыки. Во-первых, это два великолепных диска, выпущенных при содействии Московского Патриархата: «Всеночная Архангельского» и «Величить душа моя Господа», записанные в Корецком женском монастыре. А вот молодой российский гитарист Евгений Стародумов исполняет произведения Баха, Андошкина, вариации на темы русских народных песен, такие душевные мотивы. Записи духовных песнопений, особенно уместные в эти дни, на диске ансамбля «Русская песня» под руководством Надежды Бабкиной, который называется «Благослови душе». От душевного и духовного к волшебному. Новый двойник с музыкальной сказкой «Волшебник изумрудного города» записан на студии «Рок-академии». Участие в записи принимали Алексей Романов, Константин Никольский, музыканты групп «Калинов мост», «Лицей» и другие не менее известные личности. Недавно появилось много компактов с записями бывших свердловских, а ныне екатеринбургских групп и музыкантов. Практически вся дискография группы Наутилус Помпилиус, в том числе последний альбом «Титаник» в концертном варианте на 2 компактах, сольный альбом бывшего участника этой группы Дмитрия Умецкого, другой, 3 альбома группы Агаты Кристи: «Декаданс», «Коварство и любовь» и «Позорная звезда». Диск екатеринбургского проекта «Ботва» с замечательным названием «Овца по жизни» стал бестселлером, если не номер 1, то из десятки первых точно. Очевидно, всеобщее признание он заслужил такими близкими народу лозунгами, как «все пропало», «работать не пойду», «все мы будем воровать» и в конечном счете «всем хорошо». Целый год гражданин-укупник просит и молит, чтобы вот этот сим-сим открылся. Это происходит везде, в телепередачах и на концертных подмостках. Только что эти просьбы записаны на компакте. Однако таинственный сим-сим не открывается, и о его внешнем виде остается только догадываться. Впрочем, для тех, кто не думает о загадках господина укупника, уготована дорога в облака. Именно на этом пути группа «Браво» восклицает всем отважным летчикам и морякам «Браво». Как говорится, первым делом самолеты, а девушки потом. Говоря о зарубежных новинках, невозможно уклониться от всеобщей оскаромании. Целые 2 статуэтки «Оскара» заработала музыка Ханса Циммера и песня Элтона Джона из мультфильма «Король лев». Саундтрек этого мультихита предлагаем вашему вниманию на компакт-диске. Техно-дэнс в бейсболках под названием ИС-17 давно возбуждает европейских подростков, а коллектив исправно занимает первые места телефонных хит-парадов вроде MTV. Их шлягеры раньше были в основном в сборках, теперь появился отдельный диск Steam. Другая крайность – трэш и death metal. В очередной раз предлагает всем помереть большой смертью группа Megadeth и в альбоме 1994 года. Наша же компания Prospect Music Enterprises желает всем вам, конечно, долгой жизни и, естественно, хорошей музыки. А что-то отыскать и выбрать для себя приглашаем в магазин «Проспект», в секции по продаже компактов в торговом доме на Немиге, в фирменном магазине «Панорама», Институте информации и прогноза по проспекту Машерова, 7, которые работают ежедневно. Попрощаемся сегодня красивой композицией, даже где-то пасторальной, из не слишком нового, но уж очень хорошего альбома «Эйни». До свидания. Нарэшце апошні інфармацыйны блок. Засталося яшчэ некалькі цікавых відэанавінак.
зоркі патрыарху Полу Ньюману не пашанцавала сёлета з атрыманнем Оскара. За ролю ў гэтым фільме ён быў намінантам на статуэтку, аднак пры ўсіх сваіх драматычных вартасцях гэты верабей Форест Гампу не канкурэнт. Такі класічны сямейны драматычны сюжэт безумоўна зацікавіць усіх, хто абірае сур'ёзнае, спакойнае, атмасфернае кіно без ніякіх стрэлаў і кулямётных чэргаў. Так, тут здымаецца і Брус Уіліс, аднак мала хто ведае, што другі бок творчасці гэтага крэпкага рэшка – меладраматычныя тэлесерыялы. Мелані Грыфіт, які заўсёды на сваём месцы, а вось славутая бабулька Тэнді тут знялася ў апошні раз. Яе нават паміналі на оскарнай цырымоніі. Ну ладно, пока. С Днем Благодарения. Мамочка, мамочка. Нет, Громила. Эй, эй, в чем дело, дорогой? Что произошло? Вы что с ним сделали? Что я с ним сделал? Что он со мной сделал? А что он сделал с фарфором моей мамы? Сталыя аматары відэа зараз успомняць першую серыю «Нацыі чужынцаў», дзе зямны і іншапланетны паліцэйскі разам змагаліся з касмічнай наркамафіяй. Рабы нейкай галактычнай імперіі збеглі і пасяліліся на зямлі, дзе адчулі ўсе прывабнасці амерыканскай дэмакратыі. У другой серыі зямныя расісты жадаюць знішчыць чужынцаў з дапамогай нейкай асобнай атруты. А яшчэ галактычнае гаспадарства жадае, па-першае, вярнуць страчаных рабоў, а па-другое, яшчэ і зямлян у палон прыхапіць. Адным словам, не апошняя фантастычная гісторыя, што можа цягнуцца не карацей за зорны шлях. Эти тактонцы никогда же не будут хорошими рабами, а люди вообще ничего не стоят. Ты с самого начала голосовал против, потому что у нас здесь все хорошо, у нас здесь свой бизнес. И я не хочу опять лететь обратно вместе с рабами. Ты надсмотрщик, у тебя есть свой долг. Но, по мне, так эти дни уже давно позади. Прошу прощения. Никто из нас не смеет забывать про свой долг. Чарльз. Найбольш арыгінальная і ні на што не падобная навінка апошніх тыдняў. Сцэнарый «Нябесных стварэнняў» быў нават канкурэнтам крымінальнай чытаніны на Оскара і нават болей цікавым і арыгінальным канкурэнтам. Здаецца, што тая ўзнагарода павінна была б накіравацца сюды, Пітеру Джексону, які заўсёды здзіўляў чымсьці асабістым. Жывая мертвячына, фільм у дрэнным гусце і нават лялечнае шоу недавумкаў – усё яго работы. Гэта жахлівыя байкі, нібыта прызначаныя для прагледжвання ў час харчавання. Цяпер містер Джексон змяніў тэму, аднак захаваў свой непаўторны стыль. Марио. Это вся информация на сёння. Застаецца толькі развітацца і сказаць да пабачэння. Ну што ж, да пабачэння і да новых сустрэч на старонках нашай праграмы.